Але гэта мы пабачым праз 90 хвілін. Трэсцірук традыцыйная паміж трэнерамі, арбітрамі. Александр Гардзейчык, в Паўскейскай брыгадзе. Сёння матч футболная брыгада. Знайшоў сабе новае месца працы Александр. Пагуляў ён і за мяжой, пагуляў і добрых беларускіх клубах, таму можа ён Яўгену Грэмзе, як у нас другое кола. Дайшоў мяч пакуль да Яўгена Грэмзы. Ну, в прынцыпе, пакуль каманды такі мяча не паспявае. Там Канцыдайлаў нікім не прыкрыты. Перадача, удар, Грэмза цягне. І Сямёнова, які ўзняўся. Сямёнов прабівае, Грэмза перад сабой. Быў прызначаны. Сёння ходзіць наперад. Падача. Выбіваецца мяч. Чаго сказана, тым часам падача і Яўген Грэм. Рэферы слухаў трыбуны на кожным матчу. У нас гаспадары ніколі не прайгравалі, бо атрымаў троль. Грэмза. Кульчыцкі ў штрафную ўваходзіць, прастрэльвае і надалей. Слуцк, калі сёння пераможа з 42 пунктамі, будзе ўзначальваць штосьці і лідзе прапаноўваць суперніку. За мяч зачапіўся, скінуў на партнёра. Кульчыцкі прапускае на Катлярова. Катляров прабівае. Аднаўляўся ад Сур'ёва. Вось такі запас у Слуцка. Падача. Удар по воротах. І забірае мяч. Пачаў забіваць, ну потым палец аднавіўся. Ну у нас тым часам Канцыдайлаў. Анкара Канцыдайлаў. Ратуецца ліда. Спроба нумар 2. Ну і тут уже Яўген Грэмза выратаваў. Потым Абар сам пацягнуў мяч. Рум скінуў на партнёра, але Яўген Грэмза зноў жа першы на мячы. Контратак. Тым часам Слуцк моцным закідам. Адразу закід, адразу барацьба. І фаварытаў усе сапраўды рубяцца з усімі. Неудалая перадача. Грэмза спрабуе зачапіцца. Але чапляецца Яўген Грэмза, выносіць мяч наперад. Рашэнне ці не рашэнне. Тым часам на Чабатар. Будем глядзець мы, да. Далейшы простор для удара. Падача тым часам. Чабатар. Да мяча не дабіраецца. Ёсць скидка на Грэмзу. Алексей Сямёнов. Закидывая мяч наперад. Там Грэмза. Слуцка. І Былінкін адразу ў штрафную ідзе. Сычоў, падача. Федосаў. Грэмза там вылятае. Мацнейшы закид наперад. Сідар чапляецца. Грэмза забірае мяч у руки. Яўген Грэмза. Ліда заходзіць у тройку. Слуцк губляе лідарства. Ну і на гэтым мы вось такі цікавы